Менскі суддзя Максім Лапко не захацеў вызваліць з СІЗА нашу 23гадовую калегу Дар'ю Чульцову. Сёння стала дакладна вядома, што яе гэтаксама як і Кацярыну Андрэеву абвінавачваюць паводле крымінальнага артыкулу аб парушэнні грамадскага парадку. Насамрэч, нашыя калегі проста рабілі сваю працу, паказваючы ў жывым эфіры, як сілавікі грамяць мемарыял забітага Рамана Бандарэнкі. Але, нягледзячы на тэрор, супраціў узурпацыі ўлады працягваецца. Напярэдадні толькі ў сталіцы налічылі 60 раённых маршаў і дзясяткі тысячаў чалавек па ўсім горадзе. А сёння на Беларуськаліі і Нафтане яшчэ 4 працаўнікоў далучыліся да стачкі. Вітаю, шаноўнае спадарства. Гэта студыя Белсат. З вамі Вітаў Ціўчык. Запрашаю. Когда смотришь телевизор, гораздо страшнее, чем когда ты среди людей, и ты видишь, сколько нас, и мне кажется, что страх проходит. Я дурак и не на одном что-то получалось. Кто твой президент? Президент Александр Григорьевич Лукашенко. Даўным-даўно трэба было аб'яўляць Луку і гэтых усіх яго главаром банды тэрарыстычнай, а яны усе ўнутраныя войскі. Гэта тэрарысты. Юрыя Мельчанку і Сергея Лягуна, 17гадовых жыхароў Мазыра. Суд Мазырскага раёну пакараў пазбаўленнем волі тэрмінам на 1 год з адтэрміноўкай на год. Хлопцаў абвінавацілі ў масавых беспарадках. Артыкул 342 крымінальнага кодексу. Нібыта 11 жніўня яны кідалі камяні ў аўтазак і пашкодзілі шыбу. Праваабаронца Владзімір Цяляпун каментуе гэты прысуд. Нікога не спаймалі, але выйшлі згодна відэо, якое трапіла ў рукі праваахоўных органаў. І аднаго із хлопцаў затрымалі на месцы здарэння, за ім гналіся. Як яны самі распавядалі, моцна збілі. І тое, што аўтазак было пабіта шкло, надо было шукаць вінаватых. Знайшлі гэтых 2 хлопцаў. Тое, што іх судзілі толькі іх, хаця не даказана, што менавіта яны разбілі гэта шкло. Гэта здарылася пасля 10 жніўня, калі людзі пабачылі, як моцна збівалі праваахоўныя органы, грамадзян, якія вырашылі выказаць сваё мірным шляхам выказаць сваё меркаванне па адбыўшымся выбарам. Бачна, што яны успрымаюць гэта з жахам. Яны запуганы. Зараз страх у грамадстве, у пэўнай часткі грамадства ўсё ж такі існуе. Асабліва яны жывуць на ўскрайку горада, можна сказаць, у вёсцы. І таму для іх гэта то, што адбылося, гэта, конечно, катастрофа. Такія справы павінны быць галоснымі. І павінны людзі ведаць. І трэба збіраць дадзеныя па такіх справах. Паўгода трымаюць у СІЗА і не могуць асудзіць. Замест таго, каб выбачыцца і вызваліць, выдумляюць новыя прычыны, каб трымаць у следчым ізалятары. Палітвязню Сергею Ціханаўскаму прад'явілі новае абвінавачанне паводле артыкулу распальвання расавай, нацыянальнай, рэлігійнай або сацыяльнай варожасці, якое караецца нават 15 гадамі турмы. А ў СІЗА цяпер абвінавачанага нібыта можна трымаць нават 1,5 года. Гэта ўжо 3-е абвінавачанне палітвязня. Раней яго вінавацілі ў арганізацыі грубага парушэння парадку. Гаворка пра бесталковую міліцэйскую аперацыю 29 траўня ў горадні, калі Ціханаўскага затрымалі
Просто так. Додаткова на блогера «Краіны для жыцця» напісала заяву Лідія Ярмошына. Яна паскардзілася, што блогер нібыта замінаў працаваць цэнтральнай выбарчай камісіі. Таксама ў СІЗА застаецца журналістка «Тутбай» Кацярына Барысевіч. Ёй прад'явілі абвінавачанне ў разгалошванні лекарскай таямніцы, якая заключалася ў тым, што ў забітага Рамана Бандарэнкі не было алкаголю ў крыві. З намі на сувязі Валянцін Стэфановіч з праваабарончага цэнтру «Вясна». Вітаю вас. Добрый вечер. Спадар Валянціны, тое, што вось мы назіраем палітычныя лідары, якія заяўлялі аб сваіх прэзідэнцкіх амбіцыях, паўгады ўжо трымаюць іх у вязніцы, і дагэтуль не было ніякога суда, толькі ўвесь час адцягваецца вось гэты тэрмін знаходжання ў следчым ізалятары, але паўгады гэта вялікі тэрмін. Калі б была нейкая справа, то даўно можна было прывесці доказы, нейкі суд зрабіць. На жаль, гэта не максімальны тэрмін, на які можна сапраўды знаходзіцца ў нас пад вартай, можна знаходзіцца 1,5 гады. Але што тычыцца Ціхановскага, то гэта ўжо чацвёртае абвінавачванне дачыненне да яго. Яго абвінавачвалі першапачаткова групавых дзеяннях, груба парушаючых грамадскі парадак. Это, уласна, тая самая правакацыя, якая была здзейснена супраць яго ў Гародні падчас збору подпісаў па вылучэнні в якасці кандыдату у прэзідэнты Святланы Ціхановскай. Потым яго пасля таго, як былі злоўленыя так званыя байцы Вагнера, абвінавачвалі разам са Статкевічам у арганізацыі ўжо масавых беспарадкаў, нібыта ў звязцы з гэтымі вагнераўцамі. Была і заява старшыні ЦВК Лідзі Міхайлаўны Ярмошынай пра тое, што ён сваімі пагрозамі нібыта ўплываў на дзейнасць ЦВК. І ўрэшце апошняя справа за распаліванне варажнечы па нацыянальнай, расавай, рэлігійнай ці іншай сацыяльнай групы. Наколькі нам вядома, гаворка вядзецца пра іншую сацыяльную групу супрацоўнікаў праваахоўных органаў. Гэта ўжо другая спроба ўзбуджэння крымінальнай справы па такой вот кваліфікацыі, па ўзбуджэнні варажнечы да іншай сацыяльнай групы супрацоўнікаў праваахоўных органаў. Нагадаю, раней такую спробу была зроблена ў дачыненні да Змітра Паліенкі, і мы тады заяўлялі і зараз гаворым пра тое, што супрацоўнікі праваахоўных органаў не з'яўляецца асобнай сацыяльнай групай. Гэта вельмі непісьменнае з пункту гледжання права абвінавачвання. Спадар Валянціна, між тым крымінальнае абвінавачанне маюць не толькі палітычныя лідары, якія заяўлялі аб сваіх прэзідэнцкіх амбіцыях, як, напрыклад, Мікалай Статкевіч, Павел Северынец, Віктор Бабарыка альбо Сергей Ціхановскі. Таксама сёння праваабарончы цэнтр «Вясна» прызнаў яшчэ аднаго палітвязня. Гэта студэнт-бэдуір Ян Салановіч, які атрымаў ужо 86 сотняў арышту паводле адміністрацыйных артыкулаў. Аднак цэнтр прызнае яго таксама палітвязнем, так як бы ён праходзіў па крымінальным артыкуле. Ну так, мы своей заявой хотели притягнуть еще раз увагу до этой заганной практики выкарыстання адміністратыўнага заканадаўства таким вот шляхам, калі адміністратыўныя арышты дадаюцца адзін да аднога ў запар, і ў выніку мы атрымліваем фактычна пакаранне, якое па працягласці роўнае, напрыклад, арышту, які выносіцца ў межах крымінальнага кодекса. Там мінімальны арышт ён да 3 месяцаў. Фактычна па адміністратыўных справах мы маем працяглы арышт як па крымінальнай. Ну а па-другое, мы ў сваёй заяве яшчэ раз адзначылі, што паводле нашых крытэрыяў усе людзі, якія затрыманыя, арыштаваныя за ўдзел у мірных сходах, яны з'яўляюцца палітвязнямі на час іхняй ізаляцыі. То есть все, хто знаходзіцца зараз на адміністратыўных арыштах, яны ўсе палітычна зняволеныя, таму што яны пазбаўленыя волі, хай сабе і кароткатэрмінова, але за мірнае реализацию своих свобод, свободу выказывания меркавання и свободу мирных сходов. Только за гэта их кинули за краты. 31 тысяча затрыманых, да такой менавіта лічбы набліжаецца вось гэты лік усіх, каго затрымоўвалі з палітычных прычынаў з гэтак званых прэзідэнцкіх выбараў з гэтай даты. Толькі напярэдадні ў спісе «Вясны» было 423 чалавекі затрыманыя, аднак мы бачым, што працягваецца практыка таксама не проста затрыманняў, але і прыніжэнняў людзей. Вось гэтыя відэа, якія публікуюць нават дзяржаўныя, блізкія да дзяржаўных органаў тэлеграм-каналы,
каналы, потым паказваюць па дзяржаўным ТВ, як людзі збітыя, вось літаральна напярэдадні ролік, дзе прымушаюць затрыманага чалавека гаварыць, хто твой прэзідэнт, і ён адказвае Лукашенко. Гэта ўжо нагадвае нават не рэпрэсіі ў Еўропе, гэта нагадвае тое, што адбываецца ў Чачні Кадырова. На жаль, сапраўды практыка прымянення катаванняў і іншых жорсткіх відаў абходжання ў дачыненні да затрыманых, яна працягваецца. Яна не спынілася пасля першых дзён пратэстаў у жніўні, калі мы фіксавалі масавыя катаванні ў дачыненні да затрыманых. Зараз это все працягваецца, і маркіроўка затрыманых фарбай, і збіццё, і змушаныя прызнанні на камеру, якое дэманструецца, праўды, па тэлевізіі, і нават няма ніякага у іх сумневу адносна таго, што это можна рабіць. Но я только могу так сказаць, што гэта все віды доказы катаванняў, якія свой час знойдуць сваю прававую ацэнку. І ў тым ліку, як і знойдуць сваю прававую ацэнку дзеянні кіраўніцтва МУЗ. Таксама цікава, што вось на апошнім гэтым роліку, які я ўзгадваў, нават не вырашылі змяняць голас сілавікі, нібыта пачуваюцца ўпэўнена, што, маўляў, нічога ім не будзе. Аднак трэба памятаць, што сапраўды гэта могуць быць доказы потым у крымінальных справах супраць іх. Тым часам крымінальныя артыкулы зноў-такі сыпяцца на людзей, якія нічога дрэннага не зрабілі. Сёння прад'явілі абвінавачанне Алексею Санчуку, барабаншчыку, якога забралі на рэпетыцыі, а раней ён удзельнічаў у маршах і там менавіта вёў такі барабанны бой. Забіраюць людзей іншых прафесіяў, нашых калегаў увязнілі. Таксама з праваабарончага цэнтру «Вясна» Марфа Рабкова ўжо больш як 2 месяцы знаходзіцца пад вартай. То бок ідзе проста такі пераслед людзей, якія абсалютна ніякой шкоды грамадству не нясуць, займаюцца сваёй справай, часам хоббі, і выражаюць сваю такім чынам пазіцыю, а іх за гэта хочуць на гады засадзіць у турму. Гэтым і выражаецца палітычны матыў. Тое, што людзей садзяць у турму не таму, што яны здзейснілі злачынства, а толькі за тое, што яны рэалізоўвалі свае свабоды, якія гарантаваныя нам Канстытуцыяй і міжнароднымі нормамі па галіне правоў чалавека, свабода выказання меркавання, свабоду мірных сходаў. У нас класіфікуюць як злачынства тое, што людзі выходзяць на дэманстрацыі. Проста за факт самога выхаду на дэманстрацыю ўжо можна патрапіць за крат. Таму мы як бы і гаворым пра палітычна матываваны пераслед і пра палітвязняў. На сённяшні дзень 145 чалавек прызнаныя палітычнымі зняволенымі, але я мушу з сумам адзначыць, што гэта лічба далёка не канчатковая, і яна будзе павялічвацца, і мяркую, што і на гэтым тыдні яна будзе павялічвацца на наступным. Увогуле нам вядома прозвішча ўжо больш 400 людзей, якія патрапілі пад пераслед крымінальны пасля выбараў і перыяд выбараў. Ну, а ўвогуле Генпракуратура гаворыць пра больш чым 900 крымінальных справаў, мы нават не ведаем усіх іх фігурантаў яшчэ. Таксама хацеў бы яшчэ раз звярнуць увагу, што за кратамі застаюцца нашыя калегі Дар'я Чульцова, Кацярына Андрэева, якія проста паказвалі ў жывым эфіры, як грамілі сілавікі вось гэты мемарыял Рамана Бандарэнкі. Таксама ў сувязі са смерцю Рамана Бандарэнкі не завезена ніводныя крымінальныя справы, а вось Кацярына Барысевіч з Тутба, якая публікавала артыкул пра тое, што Раман Бандарэнка быў здаровы, спасылаючыся менавіта на дадзеныя лекара, цяпер за кратамі. То бок забойства у Беларусі караць не хочуць, а зняпраўджванне хлусні таго, хто займае пасаду кіраўніка краіны, гэта крымінальнае злачынства. Атрымліваецца так. І тут трэба сказаць, што абвінавачванне ў разгалошванні медыцынскай таямніцы, прад'яўленае і журналісты Тутба, і самому лекару, яно выглядае вельмі непісьменным, таму што няма пацярпелага. Калі разгалошваецца медыцынская таямніца, разгалошваецца дачыненне да кагосьці. То есть ёсць нейкі пацярпелы чалавек ад такога разгалошвання, і мала таго, яму яшчэ прычыненая шкода, асабліва цяжкая шкода, то есть якая выклікала некія расстройствы здароўя, верагодна суіцид ці спроба суіцыда. Ну, прынамсі так гаворыць пра гэта каментар да дадзенага артыкула крымінальнага кодекса. В дадзеным выпадку следчыя органы і прокуратура абгрунтоўвае цяжкія наступствы стратай даверу да праваахоўных органаў і негатыўнай рэакцыі грамадзянаў на праваахоўныя органы. І
натуральна, што ніякіх прэтэнзіяў з боку сваякоў Бандарэнкі ні да журналісты, ні да лекара няма. І нам па тэлевізіі гавораць, што ён загінуў у пабытовай бойцы, што ён быў п'яны. Но тут трэба сказаць, што дастаткова шмат відэаматэрыялаў, якія былі знятыя з камераў, таксама з назірання, якія паказваюць нам і як развіваліся гэтыя падзеі. У дадзеным кантэксце, дарэчы, і не так важна, у якім стане быў Бондаренко, таму што відавочныя супрацьпраўныя дзеянні здзяйсняліся супраць яго невядомымі асобамі, выніку якіх, ці дзеянняў, якім яны маглі спрыяць, ці маглі быць самі прычынай смерці Бандарэнкі, яны павінны быць устаноўлены следствам у выніку праведзенага расследавання ў межах узбуджанай крымінальнай справы. Я не ведаю ніводнай пабытовай бойкі, якой загінуў чалавек, па якой бы не было б збуджана крымінальнай справай і прынамсі не зробленыя намаганні устанавіць вінаватага ў гэтай смерці. Но ўжо пытанне кваліфікацыі — гэта ўжо іншая справа, як гэта кваліфікаваць, ці цяжкія цялесныя пашкоджанні, якія пацягнуць смерць, ці наўмыснае забойства, ці яшчэ як. Але прынамсі павінна быць справа ўзбуджаная. Мы гэтага не бачым. Што яшчэ раз падкрэслівае, што да гэтай справы датычныя людзі не простыя, а якія вельмі блізка знаходзяцца да кіраўніка дзяржавы. Сапраўды, яшчэ адно сведчанне — гэта тое, што маці забітага Рамана Бандарэнкі пасля таго, як лекара і журналістку схапілі, сама яшчэ раз перадала вось гэты дакумент, дзе было сказана, што ў крыві знайшлі 0 праміля, што не было ніякага алкаголю ў забітага Рамана Бандарэнкі, то бок абсалютна ніякіх прэтэнзіяў і шкоды тут быць не можа. Дзякуй вялікі, спадар Валянцін Стэфановіч, праваабарончы цэнтр «Вясна». Гаварылі вось пра чарговы тэрор з боку дзяржавы, з боку дзяржаўных органаў супраць людзей, якія проста хочуць законнасці ў Беларусі. Сёння ж у Менску адбыўся традыцыйны марш мудрасці. Сілавікі перакрывалі дарогу, заціскалі пенсіянераў у катлы, распылялі у пажылых пратэстоўцаў спрэй з балончыка. Затрымалі больш за 10 асобаў, у тым ліку 3 журналістаў. У нейкі момант сілавікі так загуляліся ў вайну са старымі, што пачалі біць сваіх. Гэтак бус ціхароў, які суправаджаў калону, выпадкова наехаў на сілавіка у аліўкавай форме. Данное мероприятие не санкционировано. Нельзя терпеть этого унижения, этого насилия. Ну, это, слов даже нет никаких. Сердце кровью обливается. Сердце кровью. И плачем, и ходим, и сражаемся, можно сказать, да, потому что это невыносимо. Мы достаточно уже натерпелись за эти столько лет, что хочется уже пожить свободно, людьми пожить, побыть людьми. Я, наверное, 5-й раз сегодня прихожу. Ноги сегодня не отекли, поэтому я пришла. А что? Почему я прихожу? Потому что я не согласна. Потому что у нас действительно фашизм, садизм. Толькі цяпер з нашага беларускага насельніцтва робіцца сапраўдны народ. Вот чаму я тут. Каб гэта фарміраванне народа дайшло до таго, каб стварылася беларуская нацыя. Что вы делаете? Бабушки и деды, идем до победы! Бабушки и деды, идем до победы! Недзяржаўная брэсцкая газета атрымала з друкарні апавяшчэнне пра тое, што тая не будзе заключаць з выданнем дамову на наступны год. Галоўны рэдактар брэсцкай газеты Віктор Марчук падкрэслівае, што да гэтага за 18 гадоў існавання выдання асаблівых праблемаў з друкарняй не было. Естественно, как это бывает в производственных ситуациях, были какие-то мелкие у нас
скажем так, вопросы, которые мы в рабочем порядке, в принципе, без особых трудностей и без всяких скандалов решали. Ну, иногда нам не нравилось качество печати, иногда у типографии там какие-то претензии были там по поводу оплаты, там мы иногда не вовремя что-то там платили. В последнее время мы платим, делаем предоплату типографии, то есть по финансовому направлению тут вообще к нам никаких претензий быть не может. Поэтому ну вот, это письмо и это решение с какими-то, то есть экономической основы под вот этим решением не заключать с Брестской газетой договор на следующий год абсолютно никаких я не вижу. Какая официальная причина отмовы? В письме, которое мы получили по поводу того, что с нами не будут заключать договор, никакой причины не указано. Я пытался дозвониться директору типографии, он трубку не берет, хотя мой телефон в его телефон вбит. То есть он видит, кто ему звонит. Працягваецца пераслед каталіцкага касцёлу. Грэка-каталіцкага святара айца Віталя Быстрова з Івацевічаў сёння арыштавалі на 10 содняў паводле славутага артыкулу 2334. А ў расонах крымінальны вышук выклікае да сябе рыма-каталіцкага ксяндза Вячаслава Барка у якасці асобы, ў дачыненні да якой вядзецца адміністрацыйны працэс. Раней святара выклікалі ў следчы камітэт у якасці сведкі ў рамках крымінальнага працэсу, а на справе прымусілі даваць пісьмовае тлумачэнне з нагоды YouTube-каналу, на якім з'яўляюцца пропаведзі ксяндза. Ужо зараз з намі на сувязі ксёндз Вячаслаў Барок. Вітаю вас. Добрый вечер. Ксёндз Вячаслаў, тое, што вось вы кажаце, вас выклікаюць у крымінальны вышук, аднак па адміністрацыйнай справе, ці былі нейкія ўвогуле тлумачэнні, чаму спатрэбілася вось вас, як быццам бы нейкага злачынцу, вас, святара, цягнуць да міліцыянтаў? Я спрабаваў спытацца, у чым справа, аднак той, хто пераказваў мне позву, сказаў, што патлумачыць усё тады, калі я з'яўлюся да іх. Конечно, я тады сказаў, што працэдуру ведаеце, давайце позву, ну і я з'яўлюся. Калі вас выклікалі ў следчы камітэт, вас папрасілі даць вось гэтыя нейкія паясненні наконт вашага YouTube-каналу. Зноў-такі хацелася б вельмі пачуць, а што яны вам гаварылі? Як яны тлумачылі, што святара цягнуць у следчы камітэт за ягоныя пропаведзі, заснаваныя на Евангеліі, на вучэнні касцёла? Ім цяжка было гэта патлумачыць. Яны спрабавалі казаць у следчым камітэце, што выконваюць сваю працу, таму што поступіла да іх, не ведаю, як это сказаць, прадпісанне з прокуратуры, ну і яны павінны апытаць, яны павінны праверыць. Ну, што яны хочуць праверыць, ці хочуць больш дакладней вывучыць сацыяльнае вучэнне каталіцкага касцёла, сказаць мне складана на сённяшні момант. Ну, але адназначна з боку тых прадстаўнікоў сілавых структур, з кім размаўляю я бачу тое, што яны не разумеюць таго, што яны робяць. Загад зверху ідзе. Ну, сапраўды, ёсць загады зверху, няма ніводнай крымінальнай справы супраць тых, хто забіваў людзей, супраць тых, хто людзей катаваў, збіваў, затрымоўваў незаконна. Затое вось не пускаюць мітрапаліта Тадэвуша Кандрусевіча ў Беларусь, абсалютна беззаконных ніякіх падставаў на тое грамадзяніна Беларусі. Выклікалі таксама ў генеральную пракуратуру яго намесніка біскупа Юрыя Касабуцкага. І вас вось у чарговы раз сілавікі да сябе цягнуць на нейкія допыты, прыкрываюцца загадамі. Аднак памятаем, што гэта вось тое, што адбываецца, гэта нагадвае, як рабілі бальшавікі, якія таксама не зважалі ні на якія законы, а проста мэтанакіравана пераследавалі хрысціянаў. Ну, сапраўды так. Гэта вельмі дзіўна тое, што дзеецца.
Мне дзіўна, чаму я павінен, прапаведуючы слова Божае, прапаведуючы афіцыйнае навучанне касцёла каталіцкага, я павінен адказваць перад праваахоўчымі органамі, што я раблю. Гэта, безумоўна, дзіўна. Аднак, калі аналізаваць сітуацыю нашу, беларускую, і пералічваць усе тыя факты, пра якія вы ўжо узгадалі, то нічога дзіўнага няма ва ўсім гэтым. Ну і пазастаецца толькі вось чакаць, у чым могуць абвінаваціць. Добра, мітрапаліта абвінавацілі у тым, што ён атрымоўваў, быць можа, нейкія указанні з Польшчы, но можа мяне абвінавацюць, што я японскі шпіён. Я ўзгадаў, што некалі, будучы яшчэ маладым, я перапісваўся з сябрамі з Японіі. Ну то я не ведаю, чаго чакаць. Ну, паглядзём, пакажа час. Слаба я давяраю правасуддзю беларускаму, праваахоўчым органам, аднак я вельмі моцна веру у правасуддзе Божае і спадзяюся, што ўсё будзе добра. Памятаем, што мітрапаліта арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевіча абвінавачвалі, што ён нібыта патрымоўваў інструкцыі з Варшавы, і тады мітрапаліт сказаў, што інструкцыі яму можа даваць толькі папа рымскі Францішак. Ксёндз Вячаслаў, ведаю, што вы таксама ў сваім блогу звярталіся да пантыфіка. Яшчэ ў верасні пантыфік заклікаў тых, хто ўтрымоўвае ўладу ў Беларусі, каб яны пайшлі на саступкі грамадзянам, забяспечылі свабоды і правы, прыслухаліся да патрабаванняў беларусаў. На вашу думку, якую ролю можа адыграць папа Францішак цяпер і ўвогуле вось каталіцкая іерархія ў нашым грамадстве? Ну, я вельмі моцна спадзяюся на папу Францішка, на тое, што ён усё ж такі праявіць сваю заклапочанасць пра народ беларускі. Барані Божа, я не думаю, што папа Францішак не ведае пра сітуацыю у Беларусі і пра тое беззаконне, якое дзеецца. Напэўна, это ведае. І я думаю, што ён таксама працуе ў гэтым кірунку і робіць шмат дзеля таго, каб дапамагчы нам вырашыць той беспрэцэдэнтны крызіс, які адбываецца у нашай краіне. Ксёндз Вячаслаў, дзякую вам вялікі за тое, што знайшлі для нас час, і хацеў бы таксама перадаць вам словы падтрымкі ад усіх нармальных людзей Беларусі, якія бачаць, што адбываецца, бачаць, як людзей пераследуюць за праўду. Зычым, каб усё добра вырашылася, ўсё ж такі, каб была справядлівасць. Ксёндз Вячаслаў Барок з парафіі святога Язафата Кунцевіча у Расонах быў маім гаспадарства госцем. Ксяндза Вячаслава чарговы раз сілавікі выклікаюць да сябе. Спачатку гэта быў следчы камітэт, гэтым разам крымінальны вышук, але па адміністрацыйнай справе выклікае зноў-такі нічога нармальна не тлумачаць, а проста пераследуюць людзей актыўных, пераследуюць таксама святароў. І гэта далёка не першы выпадак ціску на каталіцкі касцёл у нашай краіне. Між тым, нягледзячы на ўвесь гэты тэрор, людзі далучаюцца да страйку. Як я ўжо гаварыў, толькі сёння 4 працаўнікі на Беларуськаліі, у тым ліку адна спадарыня, і таксама на нафтане далучыліся да нацыянальнай стачкі. А яшчэ 17 лістапада 11-м чалавекам, які далучыўся да страйку на беларускім металургічным заводзе, стала Ларыса Шанюк. Раней гэтак жа зрабіў ейны муж Олег. Усіх страйкоўцаў звольнілі з заводу, як і сям'ю Шанюкоў. І муж і жонка прапрацавалі на прадпрыемстве больш за 30 гадоў. Праз пагрозы сям'і давялося з'ехаць у Літву, дзе мы паразмаўлялі са спадарняй Ларысай ды спадаром Олегам. На самом деле история началась, на мой взгляд, где-то с прошлого года, когда начали мы следить за, вот я лично начала следить за блогером Сергеем Тихановским. Он показывал все те нарушения, которые были при выборах в избирательной комиссии, что людей нет, а на самом деле приписки огромнейшие. Но когда начались задержания и по надуманным поводам его, в апреле его задержали, посадили на какие-то сутки, я уже не помню всех подробностей, начались президентская кампания. Мы следили за Тихановским, и возмутило, когда стали людей выстаивать очереди, чтобы отдать свои голоса. Но по надуманному поводу
в прямом эфире практически Тихановского схватили. То была провокация, женщина какая-то к нему подошла и стала ему какие-то вопросы задавать. И говорит, он мне не отвечает, и для этого, чтобы он ответил, оказывается, нужно милицию вызвать. Ну, это как бы несерьезно, по крайней мере. Вот. И, в общем, Сергея задержали. Получается, что просто по надуманному поводу. Когда уже начались президентские выборы, 8 августа, мы отдали, наша семья отдала голоса свои за Тихановскую Светлану. 73% отдали за Светлану Тихановскую. И потом вдруг отключили интернет. Начали разгонять людей, просто люди собрались, были не согласны с итогами выборов. Хотя, результатов еще не было, но все понимали прекрасно по тому количеству милиции, которое в городе, по тому, как комиссии уходили черными ходами с участков избирательных, и их в сопровождении милиции вывозили, что, выборы честные не будут, это однозначно. Да все этого ждали, все знали прекрасно, что в нашей стране творится. Начались эти избиения, я просто там присутствовал, сам это все лично видел. Это, конечно, был шок. Мы видели, что в Окрестино происходило, видели, как люди все это снимают, что здесь с людьми делают, избивают до смерти, до полусмерти и насилуют. И это меня это просто шокировало. Она изготовила листовки и на работе вывесила на участке у себя, где она работает, на БМЗ, работала, вывесила эти листовки. Там было 3 слова всего. Проклятие кровавому Александру. И после этого началось. То есть началось давление, начались угрозы, увольнение, меняй работу, увольняйся, когда у тебя заканчиваются контракты и так далее и тому подобное. Со стороны руководства ее подразделения. И, в общем, довели до прединсульта. Ее прямо с работы забрали на скорой, она 2 недели отлежала в больнице. Отлежала в больнице. 14 числа у нас был первый митинг возле завода управления на БМЗ. Я в этот день работал, вышел туда и задал при присутствии губернатора Гомельской области генеральному директору задал вопрос, почему такое происходит, почему за свою гражданскую позицию человека доводят до такого состояния, почему не соблюдаются элементарные права трудящихся, почему условия труда, то, что должно быть, и то, что есть на самом деле, это крайняя противоположность, скажем так. Ответов я не получил на свои вопросы. 2 числа я ухожу в стачку 2 ноября. Меня сначала пытались уговаривать, там собралось очень большое количество руководства, в том числе и самого завода. Пытались пугать. Я говорю, ребята, это мой осознанный выбор. Я знаю, что мне это грозит, чем это. Я выбрал этот путь и назад отступать я не собираюсь. В этот день меня уволили. В 3 часа я был свободен уже, как ветер. Отдали трудовую книжку, даже не подписывали никакие бумаги необходимые. Просто вывели за проходную. Как будто 31 год я... Хотя за 31 год у меня нет ни нарушений ни трудовой дисциплины, ни производственной дисциплины. Я работал честно. Мне пришла повестка в милицию на 17 ноября. Числа где-то 15 или 16, я уже точно не помню. Мне, не будем его называть, позвонил человек, который работает в органах, и сказал, что ты туда не ходи. Но меня вызывали как свидетеля. Ты туда не ходи, потому что ты оттуда уже не выйдешь. И почему сейчас я верю этим словам? Потому что буквально на следующий день у нас тоже как свидетелей 3 человек ОМОН задерживал на заводе. Их тоже вызывали в заводоуправление. И прям в рабочей одежде их есть видео. Как это все. Самых паршивых преступников. Ложили на асфальт, сломали лицом вниз, практически. как у нас зверствует ОМОН. И уже будучи на границе, мне звонил следователь. Просил, зайди на 5 минут. Я говорю, так меня нет в стране, я не могу зайти. Зайди на 5 минут, пожалуйста. И потом вышла статья. Я не знаю, этот сайт, кто у нас, МВД или КГБ,
делает в Жлобине, что семья провокаторов, за деньгами погнались. Там хотелось бы вернуться, конечно, но не при этом режиме и вернуться в страну, где нет опасности для нас и для наших детей, где закон главенствует. Напярэдадні ў ваенны шпіталь трапіў 29-гадовы праграміст, які атрымаў агнястрэльнае раненне ў грудную клетку каля станцыі метро Уручча. Пра гэта паведамляе тэлеграм-канал «Белыя халаты Ньюс». У адказ на тэрор тэлеграм-канал «Нехта Лайф» апублікаваў асабістыя звесткі 7000 жаўнераў і афіцэраў унутраных войскаў, а таксама амаль 2500 курсантаў і выкладчыкаў Акадэміі МУС. Як яшчэ змагацца з беззаконнем сілавікоў, ужо зараз абмяркуем з былым старэйшым операпаўнаважаным аддзелу па наркакантролі і супрацьдзеянні гандлю людзьмі, а цяпер прадстаўніком ініцыятывы «Байпол» Мацвеем Купрэйчыкам. Спадар Мацвей, добрый вечар. Добрый вечер. Ну вось тое, што мы пачулі, стралялі зноў у хутчэй за ўсё мірнага дэманстранта, як сведчаць «Белыя халаты Ньюс». І была сітуацыя, як забілі Александра Тарайкоўскага, забілі Геннадзя Шутава, таксама забілі Рамана Бандарэнку, але ніякіх, здаецца, высноваў па тым баку не зрабілі і працягваюць вось такія дзеянні, якія небяспечныя для жыцця. Я бы хотел сказать, что в настоящее время сотрудники силовых структур уже потеряли ту грань, то есть они ее уже давным-давно перешли, когда закон уже перестал быть для них чем-то важным и каким-то средством верховенства чего-то, к чему каждый сотрудник должен стремиться. Ведь каждый сотрудник органов внутренних дел давал присягу белорусскому народу, и именно народу, не какому-то человеку, который там платит кому-то зарплату или не платит. Они конкретно давали присягу белорусскому народу. И сейчас каждый из них, можно сказать, собрал сам на себя компромат, и теперь они, как я считаю, борются уже не за закон, не за справедливость, а только за то, чтобы выжить в данной ситуации. Вось менавіта ваша ініцыятыва «Байпол» недавно апублікавала некалькі відэа, у тым ліку вось гэтыя запісы з відэарэгістратараў амонаўцаў, якія разганялі пратэсты 1 лістапада, а таксама падчас маршу партызанскага яшчэ 17 кастрычніка. Там такія цікавыя сітуацыі. З аднаго боку бачым, як абражаюць людзей, як крычаць мацюкамі на мірных грамадзянаў, з другого боку бачым, як калі калона, якая там не мае ніякіх ні арматураў, ніякіх какталяў Молотова, просто развярнулася ў бок бусаў, як пачалася такая гістэрыка па рацыі, што нас зараз всіх расстрыляюць, нам надо в баявым парадак перастроіцца і так далей. Вось такія настроі ў сілавікоў пануюць, і тое, што, я думаю, многія гледачы хацелі б запытацца у вас, адкуль такія злівы. Ну, так, ведаю, што вы не можаце пра гэта сказаць, аднак вось такі момант, караценька толькі дадам. Кожны дзень бачым, што страйкоўцы далучаюцца на прадпрыемствах па адным, па два, па 5 чалавек. Так, можа быць, і ў сілавых структурах проста засталіся яшчэ нармальныя людзі, якія разумеюць, што адбываецца, і таму хочуць гэту сітуацыю змяніць. Конечно, в силовых структурах в настоящий момент до сих пор остаются честные сотрудники, которые себя ничем не запятнали. У нас есть телеграм-канал, который так и называется «Байпол», в котором мы держим связь через который мы держим связь с такими сотрудниками. Ежедневно нам пишут очень много людей. Например, только за последние сутки более 400 сообщений, в которых мы получаем такие сведения, которых, я бы сказал, невозможно получить от гражданского человека. То есть это как раз свидетельствует о том, что люди, находясь внутри системы, помогают нам, и они хотят, чтобы в нашей стране закон имел какой-то вес. Спадар Мацвей, ўсё ж такі працягваецца 117-й дзень пратэсты ў Беларусі ідуць, і многія людзі вось выходзяць аддана, нягледзячы на тэрор і так далей. Аднак гэта натуральна, што кожны чалавек мае свае сілы, людзі стамляюцца і задаюцца пытаннем, а што з таго боку барыкадаў? Няўжо гэта не цяжка пастаянна вось быць у такім напружанні, з гэтымі шчытамі бегаць, спецсродкі прымяняць і так далей? Няўжо ім самым не надакучыла вось служыць не народу, а аднаму чалавеку, які ўтрымоўвае ўладу? По нашим сведениям, с 9 августа текущего года у сотрудников ОМОН не было ни одного выходного. Они ночуют в казарме, не видя со своей семьей, и то есть сейчас они их стараются таким образом сплотить как братство. Однако мы с каждым днем все больше и больше получаем информации как из ОМОН, так и из других силовых структур,
и видим, что напряжение внутри начинает тоже давать свои результаты. То есть люди устают. Не только протестующий человек устает от того, что он выходит каждое воскресенье, либо делает от своего имени итальянскую забастовку. Однако и сотрудники внутри системы, ежедневно выходя в патрули, заступая в наряды, патрулируя еще какие-то места, там, например, как сейчас во дворах различных начали размещать сотрудников, которые следят, чтобы люди банально не проводили вечернее чаепитие. Каждый раз. Аднак вось вы кажаце, што стамляюцца, ну ўсё ж такі бачым, што 31 000 чалавек цягам гэтых месяцаў была затрыманая, а гэта ж усё робяць канкрэтныя людзі. І учора 423 як мінімум чалавекі затрыманыя. Сёння прымянялі спецсродкі супраць пенсіянераў і з такой нейкай злосцю, з крыкамі на старых людзей, увогуле па-за якім-кольвек увогуле прынцыпамі маралі, выхавання. Аднак усё ж такі кажаце, што вось гэты мірны пратэст, тое, што людзі ходзяць нястомна, дае свои эффекты. Конечно, это очень сильно влияет. Когда сотрудник милиции раньше видел, что с бело-красным-белым флагом выходило, например, на площадь 10 человек, там 10 000 человек даже пускай возьмем, а когда в августе этого года по всему Минску вышло на улицу 500 000 человек, ну, лично на меня это произвело очень сильное впечатление. И я начинаю понимать, что на самом деле нас, тех, кто поддерживает закон, тех, кто признает Светлану Тихановскую легитимным, законно избранным президентом, нас намного больше, в десятки раз больше. Спадар Матвей, вось вы вырашыліся на тое, каб быць уласна на баку закона, насуперак начальства, насуперак загадам, магчыма, насуперак нейкай кар'еры пры гэтым рэжыме ў Беларусі. А што рабіць вось сілавікам, якія ў свой час у жніўні не вырашыліся і вось зараз застрялі ў гэтай сістэме, аднак усё ж такі хочуць яшчэ сумленна сябе павесці? Я могу предложить им такой вариант. Они могут обращаться посредством телеграмма к нам, где мы рассмотрим все их сообщения, мы ответим каждому человеку, кто напишет нам. И в любом случае мы будем оценивать деятельность человека, каким образом он приступил он закон, не приступил он закон. Мы постараемся ответить всем, и мы готовы любой помощи изнутри. То бок заўсёды можна выбраць сумленне замест кар'ераў пры рэжыме, замест грошай, нейкіх кватэраў, яшчэ чагосьці, заўсёды можна быць на баку добра. Конечно, даже находясь в системе, ты можешь находиться на стороне добра и тем самым помогать нам. Дзякуй вялікі. Спадар Матвей Купрэйчык, былы оперупаўнаважаны аддзелу па наркакантролі і супрацьдзеянні гандлю людзьмі, а цяпер прадстаўнік ініцыятывы «Байпол», аб'яднання сілавікоў Беларусі, быў маім і спадарства госцем. Тым часам звольненага выкладчыка Беларускага дзяржаўнага універсітэту транспарту ў Гомлі Яўгена Малікава адпраўляюць на зборы. Медкамісія прызнала яго годным да службы ў войску. І гэта пры тым, што ў свой час Малікаў не служыў па стане здароўя, а цяпер яму 40 гадоў. Але военкамат кажа, што нават тых, хто не служыў, можна выклікаць на зборы да 50гадовага ўзросту. Сам спадар Яўген лічыць, што гэта працяг ціску, пераследу і помсты з боку гомельскіх уладаў за яго актыўную пазіцыю. У верасні Малікаў атрымаў 500 дняў арышту. У абарону свайго тады яшчэ выкладчыка на акцыі выйшлі студэнты, а таксама склалі калектыўную петыцыю, якую паспелі падпісаць 450 чалавек. Меня выкликали у кабинет наместника, начальника военкомата, и где мне поведомили, что мы поздравляем вас с получением новой военно-учетной специальности, вы ее повысили, теперь вы признаны годным к службе в Вооруженных силах Республики Беларусь. Ну, я так подумал, мне такая розница. Мои 40 годов, в принципе, про военкомат можно было не переживать. А наступной фразой мне сказали, и таким образом вы призываетесь Вооруженные силы Республики Беларусь на военные сборы. Это было так, видите, нечакано, улічваючи то, что 19 листопада меня звольнили с працы, а 30 листопада я повинен идти служить Збройные силы Республики Беларусь. Конечно же, тут бачна відавочная закономерность. Так атрымалася, что после заканчэння университета я у войску не служил, бо я не прошел по зроку. У меня был вельмі кепскі зрок, и адпаведна мяне камісавалі по гэтай причине. Пазней я зрабіў аперацыю на вачах, і в гэты раз признали уже годным, и теперь я чакаю
военных сборов. Для меня відавочна, что это форма ціску на мяне, як на громадского активиста. Тым больш, што ў верасні я атрымаў 5 сутак арышту за удзел у несанкцыянаваным мерапрыемстве, як было запісана ў пастанове суда. І я думаю, што гэта вынік, канечны вынік, ось такая дробная помста кагосьці з людзей, якія прымаюць рашэнні, у тым ліку і каго забіраць на зборы. Конечно, 25 сутак схадзіць на зборы, гэта не 25 год, як было у царскай арміі, там 150 гадоў таму, то гэта, конечно, час не такі вялікі, але з іншага боку, ну, реально, у меня былі іншыя планы, я застаўся без працы, фактычна без сродкаў, і планаваў выдаткавацца на нейкую іншую работу, ці знайсці нейкую падпрацоўку, і у меня ўжо былі планы, і зараз ад всего гэта прыйдзецца адмовіцца. Потому что 25 дзён мне трэба аддаць службе у беларускім войску. Я, конечно, хавацца не збіраюся ні ў якім выпадку, але, конечно, это такая прыкрая сітуацыя, калі кандыдату навук прыходзіцца губляць час не на навуку, не на адукацыю, а на службу ў войску, якім ён, в прынцыпе, ўжо, здаецца, па ўзросце павінен быў перарасці. 117-й дзень працягваецца актыўная фаза пратэстаў у Беларусі. Нашы грамадзяне змяняюць фармат, выходзячы ў сябе ў дварах. Лукашенко тым часам вельмі хоча сустрэцца з Пуціным і з лідарамі краінаў ЕАЭС. І не ў завочным фармаце, а асабіста, каб, цытата, пагаварыць у адкрытую, таму што куча праблем. Аднак пакуль кіраўніку Беларусі адмаўляюць у яго просьбе, спасылаючыся на эпідэміялагічную сітуацыю. Таксама з СІЗА прабіліся лісты ад палітзняволенай Марыі Калеснікавай, адказ нямецкаму часопісу Der Spiegel, у якім Марыя Калеснікава заяўляе, што дыялог з прадстаўнікамі рэжыму магчымы толькі пасля вызвалення палітвязняў і расследавання злачынстваў, здзейсненых супраць народу. Апошнія палітычныя навіны ўжо зараз абмяркуем з вядомым палітычным аглядальнікам Александром Класкоўскім. Спадар Александр, добрый вечар. Вітаю вас. Хацеў вас перадусім запытацца, чаму Лукашенко так хоча сустрэцца з Пуціным вочна, не праз відэаканферэнцыю, а асабіста. Кажа, што куча праблемаў. Няўжо яму вось было мала сустрэчы з Лаўровым на мінулым тыдні? Лукашенко прывык вырашаць пытанні з Масквой, так бы мовіць, па паняццях. І таму ён рвецца на вочную сустрэчу, каб недзе там перацерці, так бы мовіць, вострыя нейкія праблемы міжсобку без лішніх вушэй і вачэй. Мне здаецца, што ён цяпер трошкі акрыяў вось ад таго шоку, які быў у яго ў жніўні на самым піку пратэстаў, і цяпер ужо ён некалькі разоў абмовіўся, прызнаў, што насоўваецца эканамічны крызіс, і увогуле падыходзіць час, падпаўзае час, калі трэба з нафтай, з газам вырашаць пытанні, грошай трэба болей ад Масквы. Тое, што яна дала, гэта такія катовыя слёзы, яны не вырашаюць беларускіх эканамічных праблем. Карацей, ён, і гэта праслізвала ў ягонай сустрэчы з Мясніковічам, ён наўпрост там згадаў зноў пра цэны на газ, ён хоча найперш вырашыць эканамічныя пытанні, атрымаць таннейшыя энергарэсурсы ад Масквы, а тая, як бачым, падвешвае пытанні. Усяго толькі 500 мільёнаў долараў далі Мінску, і гэтыя грошы пайшлі на сплату ранейшых даўгоў за газ. А далей Масква, відаць, чакае, што Лукашенко ўсё ж такі зробіць нейкія крокі па шляху вось гэтай канстытуцыйнай рэформы і ўвогуле як-небудзь пастараецца ўлагодзіць усё ж такі крызіс. І тут вялікае пытанне, бо Лукашенко, як мы бачым, пакуль што акрамя дручка ніякіх інструментаў для ўлагоджвання гэтага крызісу ўнутранага не бачыць. Бачым тым часам, як Масква на словах падтрымлівае Лукашенко. Малыя грошы, але ўсё ж такі далі. Былі там гэта і штрайкбрэхеры на БТ прыязджалі ў жніўні. Аднак ёсць і такія пагалоскі, што нібыта патрабавалі вызвалення палітвязня Віктара Бабарыкі. Вось нібыта патрабаваў Пуціна, і Лукашенко хоча адправіць яго на Кіпр, каб ён не заставаўся тут у Беларусі. Былы палітвязень, былы кандыдат на прэзідэнта Владзімір Някляеў сказаў, што ёсць прыкметы таго, што Бабарыку маглі б адпусціць пад хатні арышт, таму што ён узгадваў, як яго вызвалялі, і таксама быў ператрус у ягоным доме, у ягонай кватэры перад тым, як вызваліць яго з СІЗА КДБ. І цяпер таксама быў ператрус у Віктара Бабарыкі. Аднак вось адвакат палітвязня
не пацвярджае такой інфармацыі. На вашу думку, што б гэта ўвогуле значыла, калі вось Віктара Бабарыку адпусцілі, а іншых усіх палітвязняў пакінулі за кратамі? Ведаеце, з аднаго боку, вядома, ёсць, я думаю, нейкі інтарэс у Масквы, асаблівы да Бабарыкі, хаця б таму, што гэта звязана са справай Белгазпромбанка, і ён 20 гадоў быў кіраўніком гэтага банка з расійскім капіталам, і, дарэчы, Масква дасюль жа не вярнула сабе кіравання гэтым банкам. Ён знаходзіцца пад кіраўніцтвам, як вядома, той часовай адміністрацыі, якую прызначыў Лукашенко на чале са сваёй даўняй знаёмай спадарыняй Ермаковай. Таму, натуральна, што інтарэс да персоны Бабарыкі ў кантэксце вось усёй гэтай справы Белгазпромбанка Масква можа выяўляць. Але наколькі гэта моцны ціск, тут сказаць цяжка. Ва всякім разе, мы не маем нейкіх наўпроставых доказаў таго, што Лукашенко, прабачце, што Масква ставіць перад Лукашенко вось гэта рубам пытання: вызваляй Бабарыку, іначай там не атрымаеш крэдыт і ніякай падтрымкі. Я думаю, што ў такім выпадку мы б ужо нейкія наступствы бачылі. А пакуль што ўсё ж такі, вось калі так цвяроза, без гэтых укідаў, без чутак прааналізаваць, то ніводнай публічнай заявы на ўзроўні хай сабе асобных нейкіх палітыкаў, Жырыноўскі часта нос паветры трымае, ці нехта яшчэ з Думы хаця б сказаў, што вось трэба вызваліць Бабарыку. Нічога гэта адчуваць не было. І ўвогуле трэба сказаць, што Лукашенко апошнім часам асмялеў у дачыненнях з Масквой і пачаў ужо пакрысе, так ведаеце, агрызацца. Таму я не ўпэўнены, што сапраўды ёсць вельмі моцны ціск з боку Масквы ў гэтым пытанні. Мне здаецца, што Лукашенко вось намацаў такую слабіну Масквы, паколькі яна за яго упісалася тады вось у жніўні адназначна вуснамі Пуціна, нават вайсковую дапамогу паабяцала, то яна ўжо цяпер знаходзіцца ў гэтай каляіне, з якой цяжка выскачыць. Так мяркуе Лукашенко. Ён мяркуе, што ўсё адно ён для Масквы болей прымальны, чым любая альтэрнатыва, і таму хоцькі-няходзькі Пуцін яго будзе падтрымліваць. Ці атрымаецца гэтым часам у яго зноў перагуляць Маскву? Гэта, канешне, пытанне адкрытае, але тое, што ён пачаў ужо адкручвацца ад таго, што ён мусіць Пуціну ў Сочы паабяцаў наконт там канстытуцыйнай рэформы, транзіту ўлады і гэтак далей, то гэта цяпер бачна ўжо і неўзброеным вокам. Ці атрымаецца перагуляць Маскву? Таксама пытанне, ці атрымаецца утрымацца на пасадзе. 117-й дзень у Беларусі працягваюцца пратэсты, нягледзячы на тэрор, на 31 000 затрыманняў, рэкорды для Еўропы, гэта рэкорды за дзясяткі гадоў. Ну вось і таксама пытанне, хацеў вас запытацца, як вы ацэньваеце змену тактыкі пратэстоўцаў, тое, што пачалі збірацца ў дварах, не спрабуюць нават прарвацца ў цэнтр, сфармаваць вялікую калону. Спадар Александр, што вы тут бачыце, якія плюсы і мінусы? Я думаю, што на пэўны перыяд гэтая тактыка выглядае даволі удалай, таму што ў ранейшым фармаце ўсё цяжэй было ладзіць гэтыя маршы, меней людзей выходзіла. Ну, чаму гэта асобная тэма, тут і псіхалагічная стомленасць, і рэпрэсіі, і ковід. Так што тыя маршы ў тым фармаце мы бачылі, што яны меней шматлюднымі станавіліся, і лягчэй было сілавікам іх разганяць, хапаць людзей. А вось цяпер мы бачым, што яны разрываюцца, яны носяцца туды-сюды на гэтых бусіках, у многіх выпадках не паспяваюць, ці іх аказваецца вельмі мала, і людзі не разбягаюцца, і тады яны не ведаюць, што рабіць. Так што і для людзей таксама прасцей, для старэйшых людзей, не вельмі там такіх смелых, а тут нібыта вось з торбачкай у краму ідзе чалавек і як бы між іншым становіцца удзельнікам. А калі трэба, дык ён шусне ў свой двор, які ён добра ведае, і па нейкіх закавулках уцячэ. Таму у тактычным плане тут ёсць свае плюсы на пэўны час, але, кладучы руку на сэрца, гэта пакуль не ёсць нейкім цудадзейным выйсцем вось з той патавай сітуацыі, якую мы назіраем. Таму што і Лукашенко пакуль не можа здушыць канчаткова пратэсты, але і яны не могуць зваліць рэжым. І тут гэта ёсць, я думаю, пэўным такім канцэптуальным выклікам для
для каманды Ціхановскай і для іншых апанентаў рэжыму, таму што вось беларуская рэвалюцыя на сённяшні дзень забуксавала ў пэўнай ступені, і мы бачым нават наступленне контррэвалюцыі. Натуральна, што недзе ў сярэднетэрміновай перспектыве, я думаю, што у рэжыму Лукашэнкі няма магчымасцяў утрымацца, но але пакуль што наперадзе, я думаю, драматычная барацьба, і гэта выклік, яшчэ раз падкрэслю, і для апанентаў Лукашэнкі. Мне здаецца, што некаторыя з іх апошнім часам надта ўляглі вось у гэту дэкларатыўную рыторыку, якой грашыла старая апазіцыя. Не варта ісці па гэтым шляху. Спадар Александр, літаральна вось апошняе пытанне хацеў запытаць у вас наконт менавіта, вось вы кажаце, што тактыка мае свае плюсы і мінусы. Лукашенко яшчэ 2 тыдні таму, бадай ужо ў 5-й ці 6-й раз гаварыў, што цягам вось гэтага тыдня трэба навесці парадак у Менску. Ягоны памочнік па сталіцы это гаварыў, што мы адназначна навязем парадак. Ну, мінула 2 тыдні, а ўсё роўна паўсюль нацыянальныя сцягі па выходных і міліцыянты носяцца па дварах. Усё ж такі не ўдаецца здушыць вось гэты пратэст. Важна таксама і гэта падкрэсліць. Так, і, дарэчы, не так даўно сам Лукашенко нават у адказах на нейкія там пытанні журналістаў прызнаў, што гэтыя пратэсты не сціхнуць ніколі, што будзе нейкая самая зацятая частка людзей выходзіць. І сапраўды, ведаеце, так, тут зімовы час, і, напэўна, на месяц-два можа маштаб гэтых пратэстаў знізіцца, але ж незадаволенасць людзей і нават гнеў людзей, таму што працягваюцца здзекі, працягваюцца катаванні, гінуць нават людзі, і гэтыя гронкі гневу яны саспяваюць. Таму я думаю, у звязку з тым яшчэ, што і эканамічны крызіс напаўзае, можа быць, і Лукашенко таксама гэта прачувае, вельмі гарачая вясна. Вось у мяне такое прачуванне, што дзень волі на лета будзе вельмі магутным і што увогуле будзе трэсці рэжым вельмі моцны ўжо праз літаральна некалькі месяцаў. Дзякую вялікі, спадар Александр Класкоўскі, вядомы беларускі палітычны аглядальнік, быў маім і спадарства госцем у гэты вечар. А напрыканцы хацеў бы прапанаваць вам яшчэ адзін відэазварот. Гэтым разам былыя і сённяшнія студэнты БДМУ звярнуліся да адміністрацыі свайго універсітэту, а таксама да народу Беларусі. Я ж, Вітаў Ціўчык, на сёння з вами развітваюся. Побачимся у наступных эфирах. Уже больше 3 месяцев в нашей стране идет война против белорусского народа. Не мы ее начали, но в наших силах ее закончить. Мы обращаемся к студентам и преподавателям. Слово «политика» уже не оправдание бездействия. Остаться в стороне сейчас значит предать себя, сограждан и будущее своих детей. Сохранять безразличие уже не означает оставаться непричастным. Мы записываем это обращение, не зная, будем ли мы завтра учащимися в БГМУ, или нас похитят и убьют в РУВД террористы в балаклавах. Да, мы боимся, но переступать через страх белорусам приходится каждый день. Это давно стало привычным делом. Мы обращаемся к администрации Белорусского государственного медицинского университета. Репрессии в отношении студентов и преподавателей недопустимы. Вы наши учителя и будущие коллеги, наши помощники, а не палачи. Унижая студентов, вы унижаете себя. Угрожая невиновным уголовными статьями, вы сами становитесь похожи на преступников. Если не можете помочь нам, то хотя бы не мешайте. Мы обращаемся к народу Беларуси. Любой врач знает, недостаточно лечить следствие, нужно искать причину. Мы требуем отставки нелегитимного президента и проведения новых выборов. Мы убеждены, пока высший государственный пост занимает человек, не имеющий на это народного согласия, граждане нашей страны не будут в безопасности. Продолжатся политические репрессии и судебный произвол. Продолжат похищать студентов, задерживать врачей, запугивать рабочих, законно выражающих свое мнение. Сотрудники силовых структур, уверенные в своей безнаказанности, продолжат врываться в квартиры и издеваться над нашими близкими и теми, кто перед ними оказался беззащитен. Политзаключенные продолжат сидеть в тюрьмах, не зная, когда выйдут и выйдут ли они вообще. Их надежда только на нас. Пока наши требования не будут выполнены, мы, как и весь народ Беларуси, продолжим свою борьбу в мире.
Добрый вечер. Распачинаем навіны па-беларуску і без цэнзуры. З вами Вольга Старасціна. І сёння ў аб'ектыве. 114-й день протесту. Сердце кровью обливается. И так нельзя за власть держаться, унижать народ, убивать его. Затрыманні на марше пенсионеров. Что вы делаете? Заробки падают. Ён будзе вымушаны друкаваць грошы, гэта зноў давядзе да дэвальвацыі інфляцыі. Колькі ж будем зараблять у новом годе? Очень тяжелый год, но то ли еще будет. Бесперабойный интернет. Злучаныя Штаты могуць дапамагчы беларускім медыям і грамадзянскай супольнасці ў забеспячэнні інтэрнэту. Таму што інтэрнет нестабільны, мы назіраем цэнзуру з боку дзяржавы. Беларусы самі маюць клапаціцца пра сваю кібербяспеку. Пратэставы марш мудрасці адбыўся, але сілавікі не далі яму прайсці паўнавартасна. Перакрывалі дарогі, атачалі пенсіянераў і заціскалі ў кальцо. Затрымалі прынамсі 9 чалавек. Падрабязнасці ў Ігора Станкевіча. Чарговы 9-й марш мудрасці сабраў сёння некалькі сотняў чалавек. Людзей не застрашылі спробы жорстка разагнаць учарашні гэтак званы марш суседзяў. Просто ужас возмущает, как детей наших убивают. Как можно жить, когда наших детей убивают? Это же просто... Я только из-за этого иду, что нельзя терпеть этого унижения, этого насилия. Сердце кровью обливается. И так нельзя за власть держаться, унижать народ, убивать его. Человек ведет себя настолько неадекватно, настолько жестоко. Мне кажется, немцы так не поступали, как сейчас поступают с нашими людьми. Мне 80 лет. Но я вижу, что живу в стране, в которой нет парламента, нет суда, нет справедливости вообще. Полное беззаконие. Я в 7-м поколении мечанка. И вот это быдло мне будет стоять и говорить о том, что и где ходить, и как ходить, так не будет. Пенсіянеры традыцыйна вырушылі ад чырвонага касцёлу на праспект Незалежнасці, але неўзабаве сутыкнуліся з сілавікамі. Потым калона збочыла праз вуліцу Валадарскага на Раманаўскую слабаду ў бок станцыі метро Фрунзенская. Удзельнікі акцыі спявалі песню «Ідзе вайна народная». На меркаванні пратэстоўцаў беларусам ізноў даводзіцца змагацца з фашызмам. Падчас пераследу на аднаго з сілавікоў наехаў аўтобус. Мужчына паваліўся, аднак хутка ўскочыў і пабег далей. Ці зафіксуюць дарожнае здарэнне, невядома. Супраць удзельнікаў мірнага пратэсту сілавікі ўжылі спецсродкі. Другая частка удзельнікаў мірнай акцыі дайшла да будынку КДБ, дзе пачала вадзіць карагоды. Іх таксама выціснулі сілавікі. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» у часе маршу мудрасці ў Менску затрымалі больш за 10 асобаў. Маршу куды меншага маштабу прайшлі таксама ў Віцебску, Горадні, Берасці ды іншых гарадах. Ігор Станкевич, Белсад. Імкліва зменшаюцца рэальныя заробкі. З афіцыйнай статыстыкі вынікае, што ў кастрычніку беларусы атрымалі на рукі менш, чым нават 10 гадоў таму. У наступным годзе будзе яшчэ горш. Лічбы, факты і прагнозы экспертаў у сюжэце Юліі Цяльпук. Праз месяц сядаць за святочны стол і падводзіць вынікі года. Матэрыяльны бок сёлета не наймацнейшы. Паводле статыстыкі, летась у кастрычніку налічаны заробак быў на $50 вышэйшы, чымся ў кастрычніку сёлета. Если сравнивать с прошлым годом, да, на процентов 30 упал. Частное лицо. Работаем на Европу. У нас все нормально в этом плане. Зменшился. 10, наверное, на 20%. Я вынуждена была уволиться с работы. Освещать, наверное, не хочу, по какой причине, но я думаю, многим известно, по какой причине. Он же у руля, и систему это создал,
чтобы я нищий был. Потому что было когда-то время, когда я в модных магазинах одевался. Да крызісу 10-гадовай даўніны, калі ўзяць тагачасную пакупніцкую здольнасць, людзі зараблялі больш. І валавы ўнутраны прадукт, нават планавы, павялічваўся. Сёлета да спаду, які пачаўся ў Беларусі ў 2019 годзе, далучыўся выкліканы новую хваробаю, а потым і грамадска-палітычны. Яшчэ на $1 мільярд павялічыўся дзяржаўны доўг краіны. Да канца года Беларусь мае аддаць па замежных крэдытах больш за $2 мільярды. Нашым банкам больш за 3 мільярды і больш за 11 нашим предприемствам. Это ключевой риск для всей экономики страны. Невозможность погасить или рефинансировать госдолг предприятий, реального сектора экономики, в котором работает большое количество людей. Это может привести, по сути дела, к дефолту банковской системы Республики Беларусь. Галоўны паказнік эканамічнага росту валавы ўнутраны прадукт сёлета ніяк не выкана, кажа кіраўнік цэнтру Мізіса Ярослав Романчук. На працягу года буйныя прадпрыемствы працавалі на склады. І такіх грошай вось знешняй дэбіторскай запазычанасці недзе там на 12 мільярдаў. Вось і гэта вельмі вялікая сума велізарная, якая сведчыць пра тое, што де-факто вось экономика у значна глыбейшым крызісе, чым сведчаць нават гэтыя паказчыкі. Так што памяншэнне заробкаў на 20-25% рэальных в наступным годзе гэта яшчэ вельмі аптымістычны сцэнар. Паводле эканаміста Лукашенка стварыў сістэму, згодна з якой улада і набліжаныя да яе асобы зарабляюць на падаткаплатніках незалежна ад таго, расце эканоміка ці падае. Праблема, што сур'ёзныя падаткаплатнікі масава ўцякаюць з краіны. Ужо не менш за 3% у ВУП Беларусь страціла праз пераезд кампаніяў IT, прадпрымальніцкага сектару, навукі, адукацыі і медыцыны. Попали в ловушку бедности, из которой без качественного человеческого капитала, без людей, которые знают, как работать в бизнесе, мы из нее не выйдем. И это приведет только, если не проводить реформы, если не идти на компромиссы, я бы так сказал, то у нас ждет очень тяжелые времена. Проблема уже процьма. Сегодняшние слова Александра Лукашенки. Такого, наверное, вы не помните года, как этот 20-й год, високосный, очень тяжелый год, но то ли еще будет. Уладзе, якая закрыла для краіны плынь інвестыцыяў і крэдытаў з захаду, застаецца разлічваць толькі на рэфінансаванне старых крэдытаў і атрыманне новых з Расіі коштам незалежнасці, падазрае Ярослав Романчук і малюе змрочны прагноз. Зноў гэта можа здарыцца там на пачатку наступнага года, і ён будзе вымушаны ўключыць грашовы друкаркі, друкаваць грошы, гэта зноў давядзе да дэвальвацыі інфляцыі, і зноў тады людзі будуць уцякаць з беларускага рубля, а потым яму запрапануюць там выйсці, напрыклад, праз тое, каб падпісаць гэту 31 мапу. Пра гатовасць вярнуцца да будавання саюзнай дзяржавы Лукашенка напярэдадні ўжо ўзгадваў падчас сустрэчы з кіраўніком МЗС Расіі. Юлія Цельпук, Белсат. 313 чалавек у чаканні судоў застаюцца за кратамі пасля ўчорашняга пратэсту, паведамляе МУС. Супраць людзей, якія выйшлі ў свае двары, сілавікі прымянялі спецсродкі, газ і кулі. Праваабаронцы і медыкі паведамляюць, што сярод затрыманых ёсць моцна пацярпелыя. Гэтак у вайсковы шпіталь трапіў 29-гадовы праграміст, у якога дыягнаставалі агнястрэльнае кулявое раненне грудзей, удары, гематомы. Вынікі ўчорашняга маршу у Хрысціны Чарняўскай. Учора мінчукі выйшлі на марш суседзяў і шматлікімі калонамі прайшліся праз раёны. Сёння ж сваякі ды блізкія ад раніцы дзяжурыць пад сталічнымі судамі. Святлана чакае працэсу над сястрою Марынаю, якую затрымалі ля гандлёвага цэнтру Рыга. Около 7 вечера по каким-то спискам, тоже в телеграм-каналах каких-то увидели то, что вроде как задержали, поехали к РУВД. Вот. И потом уже, стало известно то, что ее точно задержали, и ночью ее перевезли на Крестино. Сейчас она находится на Крестино. Сына Ірыны Назарыя схапілі там жа. Да вечара жанчына шукала яго ў спісах управлення ўнутраных справаў Савецкага раёну. І толькі о 9 гадзіне даведалася, што яго павязуць на Крестино. Нас не подпускали даже к РУВД. Вот, там стояла охрана и сказали, что ничего не передадут. Ну, в общем-то, очень культурно с нами разговаривали. Все, в этом плане все нормально, но
не передали. Трэці раз затрымалі неўролага Руслана Бадамшына. Адбылося гэта ў мікрараёне Уруча, калі сілавікі не далі аб'яднацца дзвюм калонам суседзяў. У спісах затрыманых апынуўся вядомы эканаміст і сябра координацыйнай рады Зміцер Крук, якога сёння пакаралі 15-дзённым арыштам. Мы сейчас находимся в тех ситуациях, когда мы не знаем всех подробностей. Есть, естественно, и в СМИ предположительное задержание Дмитрия. Если судить по ним, оно не было жестким, но, наверное, будем уже после того, как Дмитрий выйдет, либо через адвоката понимать, насколько это было жестко, либо как-то по-другому. Вот. Праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе, што ўчора затрымалі 424 асобы. Вядома пра 15 пацярпелых з траўмамі рознай ступені. 12 з іх спатрэбілася шпіталізацыя. У тым ліку маладому чалавеку з раненнем грудзіны гумоваю кулею. Паводле Міністэрства ўнутраных справаў за кратамі да судоў засталіся 313 чалавек. Есть магчымасць людзей адпускаць да суда, это не з'яўляецца нейкім парушэннем. І, конечно, вялікая праблема ў тым, што працягваюць збіваць людзей пры затрыманні. Мы бачым шмат паведамленняў, відэа, фота, як гэта адбываецца. На жаль, няма ніякай рэакцыі ад органаў, ні прокуратуры, ні следчага камітэта, ніхто не ўзбуджае справы, не праводзіць праверкі. Это цалкам ненармальна і непрымальна. Да? Калі вы чалавека затрымліваеце, за любое злачынства яго нельга збіваць. Праваабаронцы паведамляюць пра болей як 27 тысячаў затрыманых за ўвесь час мірнага пратэсту. Толькі за апошні месяц на нядзельных маршах затрымалі амаль 3,5 тысячы чалавек. Хрысціна Чарняўская, Белсад. Да 6 гадоў пазбаўлення волі пагражае Александру Кірыленку, які абараняў жанчыну ад міліцыянта. Крымінальную справу пачалі разглядаць у судзе Кастрычніцкага раёну Віцебску. Што праўда, суддзя нечакана змяніўся. Судья Будревич Сергей должен был рассматривать данное дело, но в зал судебного заседания зашла судья Инна Гробовская и приступила к рассмотрению дела. Председатель районного суда Елена Попкова пояснила, что утром только сегодня позвонил судья и сказал, что заболел, и с уголовным делом до начала рассмотрения его в процессе судья смогла ознакомиться за 1 час. Поэтому какой будет приговор, я думаю, что перепишут со старого. Падставай для крымінальнай справы стаўся інцыдэнт падчас акцыі пратэсту ў Віцебску 6 верасня. Працаўнік міліцыі замахнуўся дручком на пажылую жанчыну, якая сарвала з яго маску. Александр Кірыленка, каб абараніць жанчыну, адштурхнуў рукой міліцыянта. У той жа момант яго жорстка затрымалі. Віну Александр Кірыленка прызнаў часткова. Цяпер ён утрымліваецца пад вартай у Віцебскім СІЗА. Калі трапіў за краты, выйсці адтуль не так і лёгка. Гэтак Пінчука Паўла Шпакоўскага судзілі на 12 дзён за тое, што ішоў па горадзе з бел-чырвона-белым сцягам. У зняволенні Павел атрымаў яшчэ адзін прысуд за заклік да мітынгу ў тэлеграм-чаце. Мне оставалось пару дней до выхода домой. Мне принесли еще один протокол за комментарий в чате. Содержание было такое. Выходим на улицу и гуляем. В итоге мне пришлось сидеть 22 дня на ИВС города Пинска. Считаю суд негуманным к этому всему и считаю наказание несправедливым. Условия содержания, ну это так сказать, свинарники. Потому что это не условия содержания, там, ну кошмар просто. Там 4 человека ходят в одно ведро с крышкой, там оно, как они называют, это биотуалет. Ну, туда ложат хлорку, там оно как бы вроде бы запахов нету, но тем не менее тут же стол, тут же туалет, тут же закуренные, прокуренные стены. Ну, такие себе условия. Вот. Еще что больше всего удивляло, что ну, такие мелочные какие-то вещи, как вот у политических, как они говорят, заключенных, политически оказался заключенный, забирают матрас. Ну, то есть в 6 утра подъем, и в 6 утра забирают матрасы, и сидишь целый день на деревянных нарах. Александр Нівар правёў за кратамі 15 сотняў за тое, што паклаў кветкі ў памяць загінулага Рамана Бандарэнкі каля помніку партызанам Палесся ў Пінску. Затрымалі Александра для высвятлення асобы, але ў выніку абвінавацілі ва ўдзеле ў недазволенай акцыі.
Чарговыя затрыманні незалежных журналістаў. Падчас нядзельнага маршу суседзяў у Менску і Берасці затрымалі 4 працаўнікоў недзяржаўных медыяў. Цяпер за кратамі застаюцца 9 журналістаў. 3 з іх паводле крымінальных справаў. Але ёсць і добрыя навіны. Падрабязней Галіна Бакунчык. Праз 15 сотняў арышту сябры ды калегі сустракалі журналістаў радыё «Свабода», затрыманых у Менску 15 лістапада за асвятленне маршу смелых. Мне пришили удел 2334, удел у массовом мероприемстве. Сведка Иванов Иван Иванович сведчыў аб тым, што я в абедзвюх руках трымаў транспаранты, сцягі, іншую сімволіку. Нас завели 30 человек внутрь автозака, поставили на колени, головой сказали упереться в сиденье. После этого зашел один из сотрудников ОМОНа, сказал, что первый, кто дернется в сторону сотрудника милиции, выйдет отсюда вперед ногами. Вызваленае месца занялі новыя калегі па цэху. Гэтак за працу на нядзельным маршы суседзяў 15-дзённым арыштам пакаралі журналістку «Новага часу» Яну Трусілу. У зняволенні застаецца фрылансерка Інна Дабратвор. Берасцейскіх журналістаў парталу «Тутбай» і брэсцкай газеты Станіслава Крушунова і Максіма Хлябца вызвалілі пасля складання пратаколу. Цяперашняе затрыманне ў Хлябца трэцяе. Мы былі з бейджикамі, з акрэдытацыяй, з усімі дакументамі, нават у камізэльках прэсы, але нам далі па 15 сутак з фотографам іншым Романом Шмелём за тое, што мы быццам вялі калону ў Берасці, і мы цэлі ў сваіх 15 сутак мы адсядзелі. Што будзе цяпер, я не ведаю, што будзе пасля гэтага пратакола апытання. Прэская газета адзіна ў абласным цэнтры друкавана незалежнае выданне, якое на ўласную ініцыятыву ахвяруе падпіску беларускім палітвязням. Сёння рэдакцыя атрымала паведамленне з мясцовай друкарні аб скасаванні з пачатку новага года дамовы на друк. До этого такой ситуации у нас не возникало. За 18 лет по финансовому направлению тут вообще к нам никаких претензий быть не может. Поэтому это письмо и это решение с какими-то, то есть экономической основы под вот этим решением не заключать с Брестской газетой договор на следующий год абсолютно никаких я не вижу. Са жніўня ў Беларусі спыніўся выпуск газеты «Слонімскай». Перасталі друкаваць «Народную волю», «Свабодныя новасці» і «Камсамольскую правду». Сёння за кратамі застаюцца 9 незалежных журналістаў, 3 паводле крымінальнай справы. Журналістка парталу «Тутбай» Кацярына Барысевіч за расследаванне забойства Романа Бандарэнкі, журналісткі «Белсату» Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова за рэпартаж аб разгроме мемарыялу памяці Романа. Усім траім пагражае да 3 гадоў зняволення. Гэтыя ды іншыя факты пераследу намаганне ўладаў зачысціць незалежную інфармацыйную прастору, заяўляюць у Беларускай асацыяцыі журналістаў. Выхад на вуліцу цяпер журналіста, калі ён асабліва абазначаны, гэта вельмі верагоднае затрыманне. Канешне, медыапрастора Беларусі яна церпіць праз гэта. З другога боку, медыа абапіраюцца на карыстальніцкі контент, ён з'яўляецца даволі аператыўна. Все дні вулічных пратэстаў мы бачым, што людзі са сваіх балконаў, з вуліц, са сваіх вокнаў дасылаюць інфармацыю. Таму Конечно, есть минусы, конечно, есть пагроза медыапрасторы, але недзяржаўныя выданні працягваюць сваю прафесійную працу. Падчас і пасля прэзідэнцкіх выбараў Беларуская асацыяцыя журналістаў зафіксавала каля 400 выпадкаў парушэння правоў журналістаў. Перадусім, затрыманні, арышты ды штрафы. Галіна Бакунчык, Белсат. 16-й дзень за кратамі ідзе ў корэспандэнтак Белсату Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай. За стрым з пратэсту на іх завялі крымінальныя справы. Пад вартай у следчым ізалятары на вуліцы Валадарскага утрымліваюць журналістку «Тутбай» Кацярыну Барысевіч. І абвінавачваюць у выдаванні лекарскай таямніцы датычнай стану забітага Романа Бандарэнкі. Падтрымаць журналістак можа кожны з нас. Знакам салідарнасці могуць быць вашыя лісты. Адрасы вы бачыце цяпер на экране. Прынамсі, яшчэ 2 месяцы журналісткі правядуць за кратамі, у тым ліку навагоднія і калядныя дні. Спадзевы беларусаў на бесперабойны інтэрнэт і ахову звестак могуць здзейсніцца. У Злучаных Штатах прымаюць акт аб дэмакратыі. Ён прадугледжвае падтрыманне Беларусі ў пытаннях кібербяспекі. Што гэта азначае на практыцы, высвятляла Надзея Бельская.
Акт аб дэмакратыі прадугледжвае шэраг санкцыяў супраць беларускіх уладаў, але пры гэтым дакумент павінен падтрымаць беларусаў ва ўзмацненні кібербяспекі. Гаворка ідзе аб бесперабойным інтэрнэце. Акт ужо прынялі ў ніжняй палаце парламенту ЗША. Наступны крок – верхняя, потым подпіс прэзідэнта Злучаных Штатаў. Да 20 студзеня гэта Дональд Трамп. Потым у паўнамоцтвы уступіць Джоу Байден. На інаўгурацыю запрасілі Святлану Ціхановскую. Калі візіт адбудзецца, акт аб дэмакратыі, напэўна, таксама стане тэмай для абмеркавання. Ужо давно ішла гаворка пра тое, што Злучаныя Штаты могуць дапамагчы беларускім медыям і грамадзянскай супольнасці ў забеспячэнні інтэрнэту. Таму што інтэрнэт нестабільны, мы назіраем цэнзуру з боку дзяржавы, а ў выпадку масавых акцыяў, альбо як 9-11 жніўня, мы назіралі поўнае адключэнне інтэрнэту. Такім чынам людзі былі пазбаўленыя магчымасці атрымліваць незалежную інфармацыю, а таксама камунікаваць паміж сабой. І Злучаныя Штаты маглі б дапамагчы беларусам з абсталяваннем, а таксама з тэхналогіямі, якія б маглі вырашыць вось гэтыя інтэрнэт-абмежаванні, а таксама цэнзуру. Сёння, 30 лістапада, Міжнародны дзень аховы інфармацыі. Для сучасных беларусаў пытанне кібербяспекі актуальнае, асабліва для тых, хто нейкім чынам бярэ ўдзел у пратэстах. Што рабіць, калі вас затрымалі, адабралі тэхніку і зламалі паролі? Александр, які адчуў пераслед на сабе, нагадвае простыя правілы. Пажадана мець 2 тэлефоны і 1 пакідаць дома. Не падпісвацца з асабістага акаунту на розныя чаты. Усталяваць праграму двайной аўтэнтыфікацыі. Калі адчуваеце, што набліжаецца затрыманне, выняць сим-картку. Что бы я хотел сказать, это проверять все, что вы можете проверить, в принципе. Удалять с устройств все, что вызывает сомнения. Ну и по большому счету понимать, на что вы подписаны, на какие каналы. Не быть подписанным на какое-то большое количество. То есть, когда мне дали телефон в руки, я сразу понял, что что-то не так, потому что я соблюдаю какую-то цифровую гигиену и подписан был на количество каналов не больше 10. Паводле Александра, калі яго вызвалілі са свайго тэлефона, ён выдаліў некалькі чужародных праграмаў. Таму, нагадвае ён, перш за ўсё, лічбавая гігіена. Надзея Бельская, Белсат. І на гэтым завяршаецца аб'ектыў. З вамі была Вольга Старасціна. Усяго вам самага добрага. Беражыце сябе і сваіх блізкіх.